Найбольш яркія апаненты Александра Лукашэнкі нейтралізаваныя тым ці іншым чынам. Але нават калі б гэтага не было, які сэнс у галасаванні, калі ніхто не лічыць галасы? У гэтых умовах увогуле ўдзел у выбарах немэтазгодны. З такой пазіцыі паслядоўна выступае знаны беларускі даследчык паліталогіі і сацыялогіі Владзімір Мацкевіч. І ў цяперашніх умовах многія пачынаюць па-новаму ўзважваць гэтыя словы. Владзімір Мацкевіч заклікае да байкоту выбараў, і ён у гэтым не адзіны. Аднак ці ёсць за гэтымі заклікамі нейкі канкрэтны план ці стратэгія? Ці гэта проста пазіцыя некаторых прафесійных апазіцыянераў, якая дазваляе апраўдаць бездзейнасць? Аднаго з найбольш паслядоўных ідэолагаў байкоту мы і дапытаем сёння пра гэта на дэтэктары хлусні. На што разлічваюць ідэолагі антывыбараў? Алексеевич зараз магла б сабраць лідараў усіх каманд. Хто стаіць за кампаніяй байкоту? Ценявы бок прэзідэнцкай кампаніі. З Цэпкалам сітуацыя падобная? З Цэпкалам не, ўсё значна горш. Хто з кандыдатаў спойлера, хто мае шансы на перамогу? Аналіз ад даследчыка з доступам да закулісся палітычнай кампаніі. Тэма байкоту выбараў для ўладаў адназначна непрыемная. Адпаведныя заклікі караюцца штрафам да 15 базавых велічынь. Кандыдата за гэта могуць зняць з дыстанцыі. Выбары – гэта дарагое дзяржаўнае мерапрыемства. Ад яго залежыць лёс краіны. І зрываць яго толькі таму, што выбары некаму не падабаюцца або не падабаецца спіс кандыдатаў, проста безадказна. Падчас прэзідэнцкай выбарчай кампаніі 2020 году галоўным ідэолагам стратэгіі байкоту стаў філосаф-метадолог Владзімір Мацкевіч і ягоная грамадская кампанія «Свежы вецер», першапачатковая мэта якой была супрацьдзеянне працэсу паглынання Беларусі Расіяй. Владзімір Мацкевіч – заснавальнік лятучага універсітэту, кіраўнік агенцтва гуманітарных тэхналогій, аўтар шэрагу адукацыйных курсаў і навуковых публікацый. Аднак ён яшчэ і практычны спецыяліст. Быў тэлевядучым на БТ і АНТ, а таксама выступаў у якасці бізнес-кансультанта. Што праўда, некаторыя знаныя людзі мяркуюць, што ў яго развагах зашмат тэорыі. В его голове все абсолютно, вся система стройная, идеальная. Вот казалось бы, вот другой бы немножко народ, других бы немножко политиков, другой век, не знаю, другой уровень самосознания, и все бы получилось. Драматург Андрей Курэйчык мяркуе, што ідэолог байкоту недооцэньвае ўзрослае памкненне беларусаў дзейнічаць. Вот то, как думает Мацкевич, я и, может быть, еще 10 интеллигентов или там 1000 интеллигентов, это не подходит для миллионов людей, которые хотят каким-то действием продемонстрировать свою тягу к переменам. Они хотят этого действия, они хотят пойти на выборы и хотят, чтобы все увидели, что они пошли и проголосовали за альтернативного кандидата. Што праўда, ідэолагі байкоту падкрэсліваюць, што гэтая стратэгія зусім не аб пасіўнасці. Акурат наадварот. Палітолог Мэццю Франкель з амерыканскага інстытуту Брукінгса тлумачыць, што байкот можа быць паспяховым у выпадку, калі апазіцыя гатовая суправаджаць яго масавымі пратэстамі з патрабаваннем сумленных выбараў. Менавіта да гэтага і заклікалі двое цяпер зняволеных пратэсных лідараў Беларусі – Мікалай Статкевіч і Сергей Ціхановскі. 12 часов в центрах всех городов. Белорусы, выходите. Паспяховы байкот у 1997 годзе праклаў дарогу да падзення рэжыму аўтарытарнага лідара Славатчыны Уладзіміра Мічыяра. Але ў Славатчыне лічылі галасы, адзначае экс-дэпутат Верховнага Савету Савецкага Саюзу Віктор Карніенка. Напрыклад, у нас на некаторых участках у Воршы на дому прагаласавала больш за 40% ад прыняўшых удзел выбаршчыкаў. Ну, пра які байкот тут можна весці размову, калі ўзяў з сабой скрыню ў машыну, заехаў за вугал і прывёз праз 5 хвілін яўку. Згаданы вышэй амерыканскі даследчык Мэццю Франкель, вывучаючы сусветны досвед на зломе гэтага тысячагоддзя, налічыў 170 спробаў байкоту ў свеце за 20 гадоў. Паспяховымі з іх, аднак, сталі толькі 4%. Ці падыходзіць такі сцэнар для Беларусі ў сітуацыі, калі каманды апанентаў дзейных уладаў падвяргаюцца сілавому разгрому на самым пачатку выбарчай гонкі? Владзімір Мацкевіч перакананы, што так. Якія сілы гатовыя падтрымаць такі сцэнар цяпер? На якіх доследах і ўцечках грунтуецца разлік ідэолага байкоту? Пра гэта мы дапытаем яго сёння пры дапамозе дэтэктара хлусні. Вы лічыце, што мелі рацыю, калі былі ад самага пачатку супраць любога ўдзелу ў выбарчай кампаніі? Конечно. Паліграф паказвае спакой. Чаму вы тады паставілі подпіс за Віктара Бабарыку?
Мне не падабаецца, калі людзей садзяць за краты. Мне не падабаецца гвалт, дачыненне да грамадскіх персонаў, якія не робяць ніякага злачынства. Таму моя подпіс была просто дэманстрацыяй солідарнасці. Ну, в данном случае я бы не доверял его словам, потому что присутствуют маркеры лжи, такие как тонус мышц-движения ног, передающийся на тело, потом у него тремор и нервозность правой руки, который я бы оценивал как какая-то манипуляция, жесты манипуляции. И еще был у него глубокий достаточно выдох после стимула или вопроса. Ці лічыце вы, што цяпер усім удзельнікам прэзідэнцкай кампаніі варта яе спыніць? Так. Упэўнены адказ. Але ж вы ж бачыце, да якога ўжо ўзрушання прывяла толькі падпісная кампанія. І гэта вот насуперак ідэі байкоту. Атрымліваецца, што весь гэты рух марны ці нават шкодны? Узрушанне грамадскай думкі, пэўная актуалізацыя пратэснага патэнцыялу – гэта добра. Але гэтую энергію, гэты патэнцыял трэба выкарыстоўваць, як кажуць, у мірных мэтах. Трэба выкарыстоўваць яго на тое, каб не дапусціць злачынства задуманага рэжымам, працягу легітымізацыі праўлення Лукашэнкі. І гэта можна. А якім чынам тыя пратэсты, якія мы бачым цяпер, легітымізуюць рэжым Лукашэнкі? Любая энергія можа быць выкарыстана на карысную працу, а можа быць проста расцярушана, як энтрапія цеплавой энергіі. Дык вось, проста пратэсты безвыніковыя – гэта расцярушванне энергіі. Пратэсты павінны канцэнтраваць яе. Канцэнтраваць, збіраць да пэўнага удару, які нанясе сапраўды паразу гэтаму рэжыму. Такі пратэст мог бы быць напярэдадні саміх выбараў ці адразу пасля 9 жніўня. Он считает, я бы сказал, да, он так считает. І як можа рэалістычна выглядаць твар байкоту? Дысідэнт, які засяроджвае ўвагу на сябе і кажа: слухайце сюды, я вам кажу праўду. І гэта абавязкова чалавек, які не рвецца, не прагне ўлады і стаць дыктатарам. З Алексеевіч вы пра гэта не размаўлялі? Я напісаў ёй ліст, я праз пэн-цэнтр нагадаў, каб яна на яго адрэагавала, яна не рэагуе пакуль. Алексеевіч магла б зараз сабраць. Не я не магу. Бабарыка не можа, бо ён за кратамі. Тихановскі не можа, Цыпкала сышоў і так далей. Алексеевіч зараз магла б сабраць лідераў усіх каманд, пасадзіць і нават канклавам проста, пакуль не дамовяцца, не скончым. Ці верыце вы ў хоць адзін сэнсоўны аргумент супраць байкоту? Не. Вось тут вы адказваеце цалкам упэўненым. Давайте за хвіліну нашим гледачам вы раскажаце, якім чынам пакрокава перамагае байкот. Пераможным не можа быць ні адно дзеянне. Пераможнай з'яўляецца паслядоўнасць, стратэгічная паслядоўнасць дзеянняў. Байкот – это толькі адзін элемент. І ён не першы. Наперадзе байкоту павінна ісці інфармацыйная кампанія. Кампанія ў СМІ. Потым усе ведаюць, што хадзіць на выбары гэта злачынства. Людзі не ходзяць, і на кожнага, хто пойдзе, паказваюць пальцам суседзі там і так далей, што ты робіш, ты ў злачынстве ўдзельнічаеш. Потым байкот. Байкот зрывае выбары, дэлегітымізуе і паказвае моц грамадзянскай супольнасці. Мы здолелі гэта. Гэта натхняе выйсці на плошчу, гэта палохае ўлады, яны ведаюць зараз, і амапаўцы, і міліцыя там і так далей, адмарозкі ўсё роўна будуць, але ж тым не менш. Яны ведаюць, што іх меншасць, народ супраць іх. Пасля гэтага наступае блакіроўка дзеяння ўладаў, якая плошчаю, і яны вымушаны пайсці на перамовы. Гэта наступны абавязковы крок, калі яны вымушаны пайсці на перамовы па назначэнню, прызначэнню новых выбараў.
Тут галоўнае ўжо, як будуць весці сябе дэлегаваныя удзельнікі гэтых перамоваў, што трэба патрабаваць. Фармаванне новага цыклу і прызначэнне новых выбараў. Але куды? Нам не патрэбны новыя прэзідэнцкія выбары. Усе ж уже, дзякуючы гэтай прапагандзе, ведаюць, або Канстытуцыю 94-го года трэба мяняць, або ўвогуле перапісваць. Таму пачынаецца прапаганда выбараў на устаноўчы сход, які зробіць сапраўдную демократичную конституцию. Вот смотрите, у него возникла эмоция отвращения, как видите, да? Я оценить объективно сейчас, о правде или ложности я бы не стал бы. Но эмоция, которая возникла, явно говорит о негативизации данного стимула или вашего вопроса. З кім з кандидатів ви вже розмовляли і які їх думки на тему того, що ви пропонуєте у плані бойкоту? Ну, у той ці іншій формі я знаёмы з усімі кандыдатамі, які засталіся, акрамя Сергея Тихановскага. Я з ім ніколі не сустракаўся. Бабарыкі я не прапаноўваў байкот, бо на пытанне, ці пойдзе Бабарыка, ну, ці хоча ён пайсці на гэтыя выбары, ён яшчэ там месяц да вылучэння казаў, што толькі пад прымусам. Сцэпкала я таксама не прапаноўваў яму, бо Сцэпкала я знаёмы з 94-го года, калі ён быў у камандзе Лукашенка. І там каманды так ці інакш перасякаліся і размаўлялі. Я ведаю кар'еру Цэпкала, я чытаў яго кніжкі пра дасягненне бессмяротнасці і так далей. Я ведаю яго авантурызм і там яго захады. З Канапацкай Дмітріевым мне няма пра што размаўляць. Чаму? Ну, як бы вам сказаць, гэта людзі, якім нельга падаваць рукі. Ну, вось Канапацкую прызначылі дэпутатам, прыпісаўшы ёй там галасы там і так далей, прызначылі, і яна пагадзілася з гэтым. Потым яе паставілі на месца і паказалі, што на наступных выбарах яе не прызначаюць. Яна ўсё гэта з'ядае, яна гатовая быць лялькаю у тэатры марыянетак, кіравацца. Што тычыцца Дмітріева, там яшчэ горш, бо мала хто памятае ўжо пра здрадніцкія выказванні Дмітріева пасля яго вызвалення з Акрысціна пасля выбараў 2010 года. Ён пакаяцца, можа, і пакаяўся, але не агучана было за што і што ён зрабіў. Усе яго, ну, скажем так, падставы Некляева і у 2010 годзе і трохі пазней. На жаль, я не магу пераказваць тое, што ў прыватнай размове пра яго сказаў чалавек, чым падначаленым быў, здаецца, Дмітріеў, і чамусьці Некляеў сам так і не распавёў гэта гучна. Пра крадзеж грошай, пра фэйкавыя подпісы, якімі гандляваў Дмітріеў. Гэта было на парламенцкіх выбарах, потым на выбарах Караткевіч. Сергей Черечень прыходзіў да мяне, як толькі ўпершыню абвесціў, што ён пойдзе ў прэзідэнты, і я выказаўся крытычна ў яго адрес, і ён прыйшоў якраз паразмаўляць. І, ведаеце, у яго толькі адзін аргумент, ён ідзе атрымаць палітычны досвед, якога ён на сённяшні дзень не мае. Калі я прапаноўваю яму вучыцца на памылках іншых, ён сказаў, што не, яму трэба зрабіць свае ўласнае. Давайте тады караценька з вами пройдземся па наяўных кандыдатах на гэтых выбарах. Давайте вось 30-секундную характарыстыку для кожнага. Давайте зробім так, каб дзіцёнак зразумеў, што гэта за кандыдат, што гэты чалавек з сябе ўяўляе, ці ёсць у яго нейкія шансы, і самае галоўнае, ці ўяўляе ён нейкую пагрозу для Александра Лукашэнкі. Ну і пачнем, давайте, напэўна, з самага забойнага, давайте пачнем з Віктора Бабарыкі. Віктор Бабарыка мог бы быць добрым прэзідэнтам. Ён не дыктатарскага складу чалавек. Іншая справа, што ён пачаў сваю кампанію за дзень-два да абвешчэння выбараў.
уже запуску гэтай всей працэдуры. І в гэтым сэнсе ён, конечно, недастаткова раскручаны. Аморфная незадаволенасць дзейнічаючай уладаю, рэжымам, эканамічным станам, паводзінам падчас пандэміі прыводзіць да таго, што людзі кідаюцца на нейкія прывабныя з'явы. Вось Бабарыка стаў прывабнай з'явай для такіх людзей, якія не маюць цвёрдых поглядаў, упэўненых ідэалагічна там і так далей. Аморфная незадаволенасць прывяла да выбуховай папулярнасці Бабарыкі. Як яе ацэніць колькасна, я не ведаю, а тое, што якасна, яна застаецца аморфнай, некіруемай і не падкантрольнай ніякім палітэхналагічным дзеянням, гэта відавочна. Людзі, якія пацягнуліся у ініцыятыўную групу, ставілі подпісы за Бабарыку, думаюць, што ў яго ёсць грошы, а іх няма. Так у іх ёсць грошы, у іх саміх. Яшчэ раз, я ўжо казаў пра тое, што калі Бабарыка высунуўся, быў разлік на тое, што Бабарыку падтрымае бізнес, у якога ёсць грошы. Гэтага не адбылося. Бізнес з грашыма не падтрымоўвае Бабарыку. Бабарыку падтрымоўваюць офісны планктон, прэкарыят, людзі, якія мараць ці фантазуюць пра тое, што ў Бабарыкі ёсць грошы, што за ім стаіць бізнес. Таксама, як пра Цыпкала думалі, што за ім стаяць айцішнікі. А айцішнікі яго не любяць. Айцішнікі за ім не пайдуць. Таму гэта падман. Это обманные, фальшивые иллюзии. Уласных грошей Бабарыкі у фонде Бабарыкі няма. Больш таго, гэтых грошай хапіла б на шмат што, да? Але ж яны рахункі арыштаваныя. І кожны з бізнесоўцаў разумее, што раз з Бабарыкай так абышліся, пасадзілі, то калі яны падтрымоўваюць Бабарыку, з імі будзе тое самае. Яны не пойдуць, каб яны верылі у перамогу Бабарыкі, ці бачылі, што гэта рэальна. Бізнес мог бы падтрымаць. Але калі як чорт з каробкі выходзіць чалавек за дзень да абвешчання прадвыбарнай кампаніі, такой падтрымкі ён мець не будзе. Больш таго, не трэба фантазіраваць. Бабарыка не стварыў Газпромбанк. Ён быў створаны да яго. Это быў банк Алімп, які ствараў калісьці яшчэ Пупейка. Бабарыка проста узначаліў банк гатовы. Банк, які вывелі з падпарадкавання беларускай фінансавай сістэмы, паклаўшы яго пад Газпром расійскі, менавіта, каб трохі здабыць свабоды. Бабарыка прыйшоў на гатовы банк і кіраваў ім як нармальны менеджер. Ён нават не прадпрымальнік у сэнсе, што ён з нуля падымае свой бізнес. Таму не трэба перабольшваць гэтых рэчаў. Я ўдзельнічаў у дыскусіі з Бабарыкай, там 1,5 гадзіны мы размаўлялі пра адукацыю. Я разумею, што ў адукацыі Бабарыка не разумее нічога. Так і ў палітыцы. А ён добры чалавек. Я цалкам бы яго падтрымоўваў і буду падтрымоўваць, бо ён зараз ахвяра рэжыма там і так далей, і так далей. Але ж марных спадзяванняў і фантазіяў быць не павінна. З Цыпкалам сітуацыя падобная? З Цыпкалам не, ўсё значна горш. Цыпкала не самастойная фігура, не сам пайшоў на гэтыя выбары. Ён тая лялька, якой кіруюць. Прыкладна так сама, як Гайдукевіч. І калі было відавочна, што ўжо досыць хапае цікавасці да гэтых выбараў, уже удалося заманіць на гэтыя выбары, Гайдукевіч здымаецца, бо ён уже не патрэбны. Зараз, калі мы глядзім, што Цыпкалу таксама знялі ўжо цэнтры выбаркамам, гэта дазваляе Цыпкале захаваць лицо, твар, бо атрымоўваецца, што зроблены выгляд, што ён не спойлер рэжыму. Але ён спойлер, тым не менш. І тое, што Цыпкала зараз зняты, гэта сведчыць толькі пра тое, што цэнтрвыбаркам Ермошына, Лукашенко
ну і все там кіраўнікі рэжыму не баяцца канкурэнцыі з боку Бабарыкі. Калі б яны баяліся, яны б пакінулі Цапкала як таго, хто адцягне галасы бабарыкінскага электарату. Таким чынам, что мы высветлили? Один из самых авторитетных идеологов бойкота Владимир Мацкевич тлумачыць, что бойкот – это не просто игнорное сидение на канапе. Бойкот – это стратегия активных дзеянняў, накіраваная на змены праз массовый мирный протест. Наколькі пераканаўча гучаць гэтыя аргументы, вырашаць вам. Чарговыя допыты асноўных гульцоў гэтай прэзідэнцкай кампаніі на паліграфе. У перадачы «Шчыра кажучы» вы можете паглядзець таксама на Смарт ТВ і ў групах Белсату, на Ютубе ды ў сацыяльных сетках.